Вітаю зноўку ўсіх, зноўку нядзеля, зноўку 8 гадзіна вечара. Зноўку я, уласна, Іван Тамашевич, буду вас тут, можна было сказаць, прыкормліваць і псошачкай. Ось, але, мабыць, і не псошачкай. Хто яго знае. Ось, канспіралогіі тут усялякія ёсць. Ось, ну і, канешне, галоўная мэта сённяшняга эфіру гэта звычайна розыгрыш правесці. Вітаю адразу Марыну Ді ў чаціку. Ось, якая жадае ўсім добрага вечара. Ось, і Дар'ю Кірі таксама. Ось, а будзем мы праводзіць розыгрыш, як я і гэта я абяцаў на мінулым тыдні, што патрэбна там сабраць трошкі грашэй, каб пачаць рабіць мне ось гэтыя усялякія лампы з тубусаў. Ось трошкі там не выканалі гэтае самае заданне, але гэта ўжо там не істотна, я ўжо там сам як-небудзь там трошкі дакуплю, там невялічкая сума. Думаў, што за дзень там сёння, мабыць, хтосьці якісь-небудзь Ілон Маск зойдзе паглядзіць і щось падкіне, але Ілон Маск не зайшоў, зайшла толькі Марына Ді. І яшчэ там адна дзіўчынка таксама падкінула грашынят, і ўжо добра. Я там дадам, дакуплю і дараблю. Ось, щось ужо пачаў рабіць. Можу паказаць вам зарыхтовачкі, ось гэта ўжо лампачка, яна там будзе ў сярэдзіну вставляцца, тут будзе інша лампачка падмыкацца, все, ўжо нароблена. Скончыўся у меня ось такі дрот, ось такі скончыўся, і ось гэта проволока скончылася, якая у якасці гэтай распоркі выступае, але яно ўсё гэта вельмі вельмі таннае, таму я сам дакуплю. Так, ну і давайте адразу гэта самае розыгрыш. Я раней не рабіў, таму тут гэтыя самыя усялякія могуць быць цімуртаймы. Ось, таму ось так. Ну, я майже 4000 атрымалася сабраць. 3000 гэта, скажем так, з кішэні аднаго чалавека. Ось было. Так, зараз я буду тут разбірацца, што тут натискати, розіграти серед усіх по повній. Розпочати запис. Ну, давай розпочнемо запис. Дозволити. Так, ось виберемо за час. Це з 2 лютого по сьогодні по 9 лютого. Так, застосувати. Кількість переможців. 3. 3 буде в нас переможці. Показати учасників. Удільників насамрэч не так шмат, як могло бути. Ну і бачимо, що Іван А тут попереду планети усьої. Ось. І тому шанси тут я не ведаю, як там гэта система. Ой, вибачте. Працює, але давайте перемішати та розіграти. Так, підтверджую. І давайте чекати, що тут нам кошак гэтый монобанковський. Ой, Андрієнко буде здивований, але як не дивно, він нічого не виграв. При тим, що чверть банки він закрив. Вітаю Антона К., Марину Ді і Марину Бі. Скажімо так. Ось, вітаю вас. Вам там прийде нейкае паведамленне, напэўна, ад Монобанкі. Ось, пра гэтую самую штуку. Ось, там можете націснуць там, каб надаць мне нейкія там дадзеныя свае. А можете, каб было гэта ўсё прасцей, напишите мне просто сюды ось у Telegram. Напишите у Telegram, напишите, я там
Ну, ось з Мариною Ді ми сьогодні розмовляли вже у Телеграмі, бо вона там перший донат там трошки промахнулася і 1 гривню закинула. І я написав, що буде смішно, коли вона з донатом у 1 гривню виграє. Ось, але потім вона там поправилася, додала 2 ноліки, ось і виграла з донатом у 101 гривню. Ось так само там 300 гривень і 200 гривень виграли. Дивно, що Іван Андрієнко, на жаль, нічого не виграв. І на вибір, хто перший, скажімо так, мені відпише, ось, той зможе обрати. Обрати те, що, скажімо так, 3 призи, вони різні. Зараз я третій так само достану і поставлю на это самый, на пьедестал. Так, унизе я поставлю. Микрофон трошки подберу. Ось. Можете обрати, який саме вам більше подобається. Хто перший відпише, той, в принципі, і зможе обирати. Єдине, що одразу скажу, ось у гэтых двох, які зверху стоять, нейким дивом, зупереч усім, ось Марина Ді вже пише мені, дякую одразу. У гэтых ось, коротше, двох, які зверху, насуперек усім законам фізики, регулюється яркость. Ось, тобто їх можна ярче робити і менш яркими. Ось, а в нижньому не регулюється. Але нижній, він такий з гэтими всілякими, там, бачите, лічбочками, там, всілякі, там, номери, серії, і саме всілякі, ну, короче, приколясні такі. Ось, там всілякі гэты штуки написаны. Маркировки, короче, снаряду. Ось, гэта ад 82-й міны, гэта так само ад 82-й міны, а гэта ад СПГ. Ось, тому пишите, калі там до вас яшчэ дойдзе чарга, абіраць, які саме вы хацелі патрымаць, і атрымаеце. Ось, тому... Ось, в принципе, классно. Разыграли. Шкода только, что Иван Андриенко со своим конским донатом ничего не выиграл. Шкода. Але, як то кажуть, маленькие донаты так само повинны быть. Ось, і повинны щось атрымліваць, потому что, як то кажуть, маленьких донатаў і маленьких пісюноў ва украінцаў і некаторых беларусаў не бывае. Так, ну з цэлых вітаю таксама Наталью Поліщук в чатику. Ось, ну, у Андрієнкі ёсць. Ёсць ужо такая лампа адна. Ён выйграваў там, калі у Тымура розыгрыш быў. Адзінае, што ось асаблівасць гэтых двух верхніх, тое, што ў іх рэгулюецца яскравасць. Яны могуць быць больш ці менш яскравымі. У астатніх такой функцыі няма. Ну, нават у іх яно не мае рэгулявацца, таму што там светладыодныя лампы, а яны працуюць так, ну, проста прасцей кажучы, ёсць сігнал і няма сігнал. І там больш ці менш ампераў там, ці вольтаў, ну, ім як бы похер. Павінна быць па законах фізікі. Але ось чамусьці ось гэтыя выключателі реостатныя чамусьці ось на гэтых двух лампах сама працуюць. На трэцяй не працуюць. Тобто там, ну, не рэагуе воно на гэтую круцёлку, яно толькі гэтай круцёлкай вымыкаецца і вымыкаецца. Таму якось так. Таму ось тыя, хто першае напіша, можуць абраць ось гэты з рэгулятарамі яскравасці. Ось, ну і добра, ўжо 11 хвілінаў, і можам мы пачынаць уже нейкія... Ой, выбачце, буду пакашліваць перыядычна. Таму што шосьці мне з лёгкімі пасля гэтай хваробы.
Ось, ось, і можу сказати, що вже ось гэтый ад 82 міни, які рэгулююцца, вось гэты такі цыліндрычны, ён уже все. Ён уже поедзе да Марыны Ді. Ось уже там прям тут у прямым эфіры. Ось, а з лёгкімі щось пасля хваробы маёй мінула тыднёвай ці пазамінула, ты уже не памятаю. І щось, калі я пачынаю багата гаварыць або багата дыхаць там у спортзале ці там щось раблю, пачынаю трошки першыць. Не ведаю чаму, хаця, ну, як бы адчуваю сябе даволі добра. І бы і ніякіх там іншых сімптомаў не маю. Рентген, а що там рентген? Що, думаєте, мені там нейкае там запаленне ці що там, туберкулёз? Ну, яно не так хутка развіваецца, і мяне рабілі там літаральна, ну, не так давно, карацей. Не думаю, що праз тэмпературу 40 у мяне туберкулёз. Ну, і гэта адчуваецца не ў саміх там, не ў сярэдзіне гэтых легеней, дзесь тут на горле щось першить, такое неприємне, короче, чуття. Ну, добре, давайте. Вибачте. До речі, відпишіть, як з гуком. Бо я там щось знову сьогодні там спробував щось налаштувати. І сподіваюсь, все добре. Тому що мені не подобалось на минулих стрімах, я так слухав некий такий звонкий звук там і нібито якое такое рехо коротке від стінок. Але зараз, мабуть, і нормально. Потім пераслухаю, погляджу. Основним хедлайнером, в принципі, навінаў на гэтым тыдні був зноўку Дональд Трамп. Як не дзіўна, але ось Трамп, адміністрацыя Трампа, всякі гэтыя Кіты Келагі і гэтак далей, все яны неяк у асноўным задавалі тон всялякім навінам і тым рэчам, якія там дзесьці абмяркоўваюцца. Ось былі таксама такія дробныя навіны, і, мабыць, напэўна, з гэтых дробных навінаў і пачнем, каб я іх проста не забыў, але узгадаць пра іх варта. А сама пра што? Пра, напрыклад, пратэсты ў Славаччыне. Яны пачалі дуже нагадваць беларускія пратэсты, бо пратэстуюць яны чамусьці толькі па пятніцах. Я не ведаю, з чым гэта павязана. Ну, у Беларусі пратэставалі па нядзелях, а Славакіі, напэўна, ўсё ж такі выходныя. Трэба ж адпачываць, якія тут пратэсты. І похі, што там Фіца долбаёб заебаў ужо ўсіх сваёй палітыкай, і без газу краіна засталася. Але ось все адно мы будзем пратэставаць толькі па пятніцах. Вырашылі Славакі і пратэстуюць толькі па пятніцах. Ось таксама адной з такіх важных навінаў можна назваць тое, што... Ой, щосьці загадзі папёрла. Назваць тое, што краіны Балты ад'ядналіся ад расійскай энергетычнай мережі. Ось, і наўрад ці калі-небудзь у яе павярнуцца. Гэта азначае, што не будзе больш Літва, Латвія, Эстонія закупаць электрычнасць, энерганосьбіты у Расіі або Беларусі. І таму тое, што там Лукашенко пабудаваў зноўку ж за рахунак Расіі гэтую атамную электрастанцыю, прычым будаваў яе яшчэ адмыслова як мага бліжэй да Літвы, каб не так шмат правадоў цягнуць. Ось, але, ну, таму што, ну, Беларусі не такое спажыванне электрычнасці, і беларусам столькі не патрэбна, колькі там, в прынцыпе, і ёсць там всялякія вырабніцтвы. Ось, але, скажем так, гэта электрастанцыя наўрад ці калі-небудзь ввогуле пачне акупацца. Таму што была ставка сама на тое, што будзем прадаваць гэту электраэнергію, ну, Беларусь будзе прадаваць гэту электраэнергію, там тую ж Украіну або Літву, Латвію, Польшу, але
Літве, Латвіі, Польшы ўжо гэтая электраэнергія нахер не патрэбна. Ну, вітаю таксама Гомера Сімпсона. Даўно не бачыў. Ты трампіст, я просто не знаю. Вось Зенон трампіст. Не, я не трампіст. Я не трампіст. Я не падтрымліваю Трампа. Як, в прынцыпе, я не дуже падтрымліваю і там Байдена, таго ж самага, мне не падобаецца ягоная палітыка. Як, в прынцыпе, ну, пра нейкую палітыку Камалы Гарріс, ну, тут нема што абмяркоўваць, таму што, в прынцыпе, нічога яна і не зрабіла яшчэ. Таму тут і абмяркоўваць няма што. Ось, увогуле там з амерыканскіх прэзідэнтаў не ведаю, хто мне больш падобаецца. Рэйган. Першае, што прыходзіць на розум, гэта Рэйган. Ось, вітаю таксама варшаўскае ТЦК. Мені от завжди було цікаво, як людина може бути трампістом чи демократом, маючи паспорт не американський. Ну, так само так. Ну, просто хтось там підтримує Трампа, а хтось там не підтримує Трампа. Ну, я, наприклад, не підтримую Трампа, але у той же ступені, у якої я не підтримую Трампа, я не підтримую, там, наприклад, того ж самого Байдена. Ось. Тому такое. Это то же самое, ну, якби, я, якби, не будучи українцем, я, наприклад, не підтримую Гончаренка, Порошенка, Петуха Кличко і так далі. Ну, якби, гэта ж мне ніяк не заважає. Навіть не маючи українського паспорта. Ось, тому, ну, такое, ну, з трампістами і не трампістами, напевно, ніяк гэтак же само працює. Ти просто або підтримуєш, або не підтримуєш політику того ці іншого керівника держави. Ну і прось гэта можна там сябе лічыць там трампістам або не трампістам. Ось я не трампіст. Я не вельмі паважаю Трампа, нягледзячы на тое, што ёсць там рэчы, якія ён для Украіны добрыя рабіў яшчэ там, пачынаючы з мінулага свайго прэзідэнцкага тэрміну. Што яшчэ там з дробных навінаў? З дробных навінаў тое, што Спалучаныя Штаты там заявілі, што нібыта яны гатовыя там нейкую новую, я не ведаю, новую Палестыну адбудаваць. Дзесь там на мяжы з Егіптам, ось, прыкупіць там зямельку. Ось, і нібыта, каб супакоіўся Ізраіль, ужо там ніхто на яго там не прыгаў і не напружваў з гэтага боку, ну, уласна, з боку сектара Газы. Нібыта амерыканцы там вырашылі штосьці зрабіць і ўсіх палестынцаў, жадаючых маць свой там клок зямлі, дзесьці там вывесці, ўсё там ім пабудаваць, і каб ім там было добра. Ну, насамрэч такая дзіўная і смешная заява. Што там яшчэ з дробных такіх невялічкіх, але важных навінаў? Та, в прынцыпе, напэўна, і ўсё. Таму можна пераходзіць да больш такіх глобальных. А што там жа Путін з Трампом по тэлефону размаўляў сёння? Пра гэта паразмаўляем. Пра гэта будзе размова. І ось пра гэта якраз і будзем зараз размаўляць, калі будзем абмяркоўваць тое, што уласна робіць Трамп. Трамп і ягоная, скажем так, адміністрацыя, тобто людзі, якіх ён прызначыў. Ось, а пачалося ўсё з заявы Кіта Келлага, што нібыта ось там дзесь 18, здаецца, ці 16 по 19, ці 16 по 18, карацей, праз тыдзень, якія там на наступным тыдні, ну не на наступным, а праз тыдзень, зараз я пагляджу, якія там даты, дзесь у сярэдзіне тыдня, так, ну ось так, з панядзелка, здаецца, па сераду, 3 дні там нейкая будзе гэтая канферэнцыя з бяспекі міжнародная. Ось, і нібыта там на ёй малі гэты самы Кіт Келлаг упаўнаважаны ось з адміністрацыі Трампа, упаўнаважаны з пытань па Ўкраіне, малі там нейкія выкаціць гэты самы. Выкаціць якуюсь гэтую план. План, нібыта ўсё, у іх там ёсць план, і ўсё будзе там добра, і нібыта ось
все, мы вось прям абвесцім якраз гэта датычна бяспекі, і вось мы вось прям на гэтым бяспекавым форуме прям вось і ўсё будзе бяспечна. Ну, выглядала насамрэч гэта ўсё смешна. Дарэчы, цікава, што вось паведамленне ад варшаўскага ТЦК у ОБС я яго бачу, а чамусьці ў гэтым самым. А ў Ютубе ў браузеры я яго не бачу. Напэўна, там штосьці так напісана, што яно дзесь пайшло на мадэрацыю. Зараз. Не все Трамп нарешті відкликав нелюдський закон Байдена, і відтепер США знову будуть пластикові соломінки до напоїв замість цих жахливих паперових. Ну, не сказав би, що це там якось так вельми вже жахливо. В Білорусі, наприклад, коли я з'їжджав уже з Білорусі у 21-му годі, так само в якості ось цієї боротьби з пластиком зменшили це все. І, скажімо так, у ресторанах і закладах мали вже перейти на паперове. Ну, я, власне, не отчу. Я там любитель у Макдональдсі Кока-Коли посербать. Ось. І розниці поміж картонною дудкою і пластиковою мені було абияково. Тому не скажу, що це який поганий закон був про там зменшення пластика. Ось, але што да вось гэтых заяваў датычна плану. Насамрэч, вся гэта сітуацыя, ось і тое, як сябе паводзіць уласна Трамп, ось з гэтымі заявамі, што нібыта ось стасоўна вось гэтага самага тэлефанавання, якое нібыта адбылося яго з Пуцінам, дзе ён паразмаўляў, выглядае, ну, на ўзроўні дзіцячага садочку. Ось нібыта Трамп патэлефанаваў Пуціну, ці Пуцін патэлефанаваў Трампу, невядома, ці яны проста дамовіліся падняць трубку там у адзіны час, каб не можна было сказаць, хто каму-то тэлефанаваў. Ось, і нібыта ён паразмаўляў і сказаў, што ўсё гэта мае прыпыніцца, і Пуцін сказаў і пагадзіўся, што так, людзі не павінны паміраць. Ось, і як бы мне на прадоўжанне гэтага ўсяго хочацца яшчэ дадаць, што таксама Пуцін сказаў, што людзі не павінны паміраць, а еще они не обязаны говорить на украинском языке. При желании могут говорить на языке матери, то есть на русском. Ну і сапраўды ось гэта так і выглядае, што ось Трамп хоча нечым прыкрыцца, прычым гэта выглядае такой маячнёй. Бо калі вы ўзгадаеце, што сама ён казаў на дэбатах з той же Камалай Гарріс, ён не казаў, што там якім чынам ці ў які спосаб ён спыніць вайну ва ўкраіне. Ён просто сказаў, што гэта мае зупыніцца і людзі не павінны паміраць. Все. Тобто, максімальна просто вось гэты неліберальны, гэта іншае слово, максімальна папулістычны вось гэты выраз такі, што все, людзі не павінны паміраць. Вядома, што людзі не павінны паміраць. Ад голаду ў Афрыцы таксама я не думаю, што людзі павінны паміраць. Не павінны паміраць. У той же самай ступені не павінны яны паміраць і на вайне Расіі з Украінай. Ось, таму все гэта такі дзіцячы садок просто. Асабліва, калі не мае ніякіх падставаў такіх нармальных. Ось, а нармальных гэта нейкія канкрэтныя рашэнні ці канкрэтныя дамоўленасці. І, дарэчы, гэты Піськоў, прэс-сакратар, вітаю пана Ікса таксама. Ён і не пацвердзіў і не аправерг тое, што вось гэтая тэлефонная размова была. Таму што, напрыклад, калі б была, то хутчэй за ўсё па выніках гэтай размовы былі б якія або падальшыя нейкія дамоўленасці, на там падальшыя там тэлефонныя размовы ці там сустрэчу якую-небудзь у якому там нават там у відэафармаце якім-небудзь. Але ні пра што такое
заяваў не робіцца ні з аднаго боку, ні з іншага боку. Пры гэтым толькі Трамп кажа, што вось Пуцін з ім пагадзіўся, што людзі не павінны паміраць. Ну, гэтак жа сама, як Пуцін бы пагадзіўся з Трампам, што люди в Украине, если хотят, могут говорить на языке матери. Ну, на самом деле это, ну, я не, ну, мне немає слов, каб это все пояснить, навошта гэта ўвогуле робіцца. Мабыць, спробуе там нейкія усялякія розныя спосабы, скажем так, як то кажуць, прощупаць глебу. Ось, і ось так ён так ступае нібыта там дзесьці там ось у месца там ось дзе Путин сказал, что не должны люди умирать. Ось, яго там лайном закідалі і все, ён больш у той бок ён больш крок рабіць не будзе, ён пойдзе ў іншы бок. Ну таму што ну іншай логікі я не бачу, але ну я все адно не разумею, навошта гэта все рабіць. Вітаю таксама Ілюху у чатіку. Ось, таму смешныя вось гэтыя все заявы. Лампы ўжо разыгралі. Марина Ди выиграла лампу, таму фартанула. Ось. І такое. Гэтак жа смешна выглядае вось гэты план, пра які яны казалі, і нібыта ось все, у нас ёсць план, мы яго выкацем, і ўсім ён спадабаецца. І пры гэтым пасля заяву таго, што ніводзін з гэтых пунктаў там гэтага невядомага плану не быў агучаны украінскаму боку, і ўвогуле там ён ніяк там не з'ясоўваўся нават з украінскім бокам, і ніякіх размоваў не было пра тое, які погляд на гэтыя падзеі мае украінскі бок. Пасля вось гэтых заяваў неяк запхаў Келах языка сабе ў сраку і нічога больш пра гэты план не казаў, і перанеслі, скажем так, прэзентацыю гэтага плану вось з гэтай канферэнцыі, якая там мае адбыцца бяспекавай, на іншы дзень невядомы. Ось які будзе там пазней. Ось. І пры гэтым афіцыйна ўжо было прызначана, што Кіт Келах, як мінімум, там з нейкай дэлегацыяй, хутчэй за ўсё, пасля вось гэтай бяспекавай канферэнцыі, якая там у Еўропе, не памятаю, дзе адбудзецца, але ось прыедзе нарэшце ў Кіеў. З кім ён тут будзе сустракацца, там з Зеленскім ці не з Зеленскім, ці там з якімі-небудзь там Ермакамі і гэтак далей. Ну, гэта ўжо не так будзе істотна. Галоўнае, што, па-першае, ён прыбудзе ў Кіеў, пабачыць тут, скажем так, на свае вочы, што тут да чаго, упэўнены, што пакажуць яму і рэзультаты, вынікі некаторых прылётаў, якія тут у Кіеве яшчэ засталіся. Ну, спаленую тэхніку, якая там каля банкавай таксама стаіць, я бачыў, якую там нацягнулі. Ось. Все гэта Кіт Келах пабачыць на ўласныя вочы і паглядзім, да чаго гэта ўсё прызвядзе ўласна. Таму час яшчэ ёсць, тут до 20-го, яшчэ 2 тыдні, гэта праз тыдзень ажно. Ось таму паглядзім. Ось што. Ось і ўвогуле, в прынцыпе, было дзіўна чуць пра тое, што ось нейкі план нібыта распрацавалі Спалучаныя Штаты, пры тым, што як можна распрацоўваць план стасоўна вырашэння сітуацыі ва ўкраіне без удзелу ўласна самой Украіны у гэтым самым плане. Таму ось, калі на гэта неяк так прямым тэкстам украінскі бок паказаў Злучаным Штатам, неяк яны трошкі уключілі заднюю, як кажуць, ось, і так хутка вырашылі гэты свой супер-мегаплан не прадстаўляць. Так, давайте почитаем ваши комментарии. Бо щось ви тут понаписували. А хто знає, можливо, мова твоєї матері польська чи кримська? Така є?
чи інша. Чому завжди, якщо мова матері, то російська? Ну, гэта ж мем, гэта ж не тое, що там мова матері і абавязкова расійская. Гэта все мем. Гэта все жарты, не ўспрымайце гэта сур'ёзна. Так, Ілюха тут захацеў выйграць лампу. Каб выйграць лампу, трэба было данаціць. Ось на мінулым тыдні. Шансы былі, тут з донатамі ў 100 гривень выйгралі людзі лампы. Ну і план плану рознь. І, да рэчы, па плану. Стасоўна вось гэтага, не тое, што самога плана, а вось гэтай самой сітуацыі вось з гэтым планам. І чаму яна так трошкі уласна ў мяне, як я напісаў ось у назве эфіру, у любога, в прынцыпе, свядомага беларуса, гэты ось момант з гэтым планам, ён так трошкі трыгернуў. Ось, таму што ёсць такая арганізацыя, называецца Белпол. Ну, нібыта Belarusian Police, якая нібыта складаецца з былых гэтых сілавікоў, якія там ось вырашылі, што яны больш не хочуць працаваць на рэжым, і гэтак далей. І нібыта ось яны там штосьці зарганізаваліся ў арганізацыю. Ось. І калі іншая там такая ж самая арганізацыя, як Супраціў беларуская, ось, выкаціла план, прычым такі нармальны план, дзе там все распісана было, прынамсі, што як трэба рабіць, каб рэжым Лукашэнкі зняць, каб, скажем так, не насраць у штаны. Ось гэта арганізацыя Белпол, таму што яна ж была пры кабінеце Святланы Ціханаўскай. Ось, там все гэта адная шайка-лейка. Ось, таксама выкацілі план. Назвалі яго «Перамога». Ось, нічога не нагадвае пакуль што план «Перамога». Ось. І, карацей, а плана ніхто не бачыў. Ну, яны просто напісалі, што у нас ёсць план. І каб гэты план здзейсніўся, вам трэба там праз нейкі там чат-бот зайсці там штосьці там, нейкія дадзеныя там свае пакінуць і штосьці там пра сябе інфармацыю дадаць. І вось калі прыйдзе там час X, мы вось праз гэты там дадатак Telegram вам паведомім, што вам трэба рабіць, куды ісці, там, каго піздзіць, што паліць і гэтак далей. Нібыта. Так маў гэты план «Перамога» працаваць. Але прайшло ўжо колькі 4 гады, як гэты план нібыта абвесцілі. Але жоднага радка, жоднага абзацу з гэтага плану так ніхто дагэтуль і не пабачыў. І як ніхто і не ведае, колькі там трэба людзей, каб накапілася, зарэгістравалася ў гэтым плане, што там могулі мала адбывацца, у якім напрамку гэта ўсё мала рухацца, ніхто дагэтуль не знае. Але пад гэта ўсё збіраліся грошы. Ось, мабыць, там нейкія нават атрымліваліся гранты еўрапейскія пад гэтыя праграмы звяржэння Лукашэнкі. Ось, але ніхто гэты план так і не пабачыў. Як пакуль што ніхто і не пабачыў вось гэты план умоўнага Кіта Келлага, хаця не думаю, што ўласна ён там яго распрацоўваў. Ось, і гэты план нібыта ёсць, але яго адначасна і няма. Таму што штосьці сказаць пра яго ніхто не можа. Таму што, складана сказаць штосьці пра тое, чаго не існуе. Ось, і таму, скажем так, беларусаў, якія ось у гэтай тэме, іх трошкі гэта не столькі ось план, ось гэты план перамогі, як яго назвалі Злуюцца Штаты, ось трошкі трыгернуў вось з гэтым планам перамога, які там выкатваў офіс Ціханаўскай, і гэтая шайка шарлатанаў на чале з Азаравым. Ось, дарэчы, потым гэтыя ж самыя, скажем так, патужнасці чат-боту перамогі, гэта ж сама Азараў выкарыстоўваў у якасці рэкламы, ось, дзе рассылаў паведамленні
падчас гэтай выбарчай кампаніі ў каардынацыйную раду. Пры тым, што ну 6700 прагаласавала все равно. Ось, але ось так. І праз нават скандал гэты прыйшлося Азарову зняць сваю кандыдатуру праз выкарыстанне вось гэтай самай платформы плана перамога. Ось. Ну і яшчэ адным такім трыгерам для беларусаў на гэтым тыдні стаў узлом платформы беларускі район. Платформа насамрэч бессэнсоўнае лайно, як в прынцыпе і яе стваральнік, бессэнсоўнае лайно. Ось просто маргінал, які вырашыў, што ён штосьці можа вырашаць. Ось, і нібыта ён ось можа на штосьці ўплываць. Пры гэтым ну, ні на што ён не ўплываў і нічога не вырашаў. Адзінае, що ось было модна пасылацца на ось беларускі район. Напрыклад, калі там самалёты нейкія там дзесьці ўзлеталі ў Беларусі, ну, выведка радыёлакацыйная так працуе, што ну, калі тут кажуць, ну, паведамленні прыходзяць у Тэлеграм, калі там у Саваслейке щось узлетае, ось, і дзе Саваслейка знаходзіцца гэтая самая, а дзе Беларусь? Зараз, дарэчы, десь я неяк глядзеў, але зараз я пагляджу яшчэ раз. Десь Саваслейка называецца гэты аэрадром, з якога там все взлетае звычайна. Да, о, Саваслейка. Это ж ввогуле, это ебеня. Я паглядзеў, это за Москвой і нават яшчэ там за гэтай Владимирскай обласцю. Это Нижегородская область. Гэта як, блядь, це, ну, раз, два, это две Беларусі. Ось у той бок, ад мяжы з Украінай гэта две Беларусі. І як вы думаеце, калі ось дзякуючы нейкім там тэхналогіям выведкі ва Ўкраіне знаюць, калі там у гэтай Саваслейцы щось там злітае, то, напэўна, калі тут у Беларусі ў 150 кіламетрах там у мачулішчах нейкі радыёлакацыйны А-50 злітае, я думаю, ва Ўкраіне таксама ведаюць. Ось, і не дзякуючы там якомусь паведамленню беларускага района дазнаюцца пра тое, што там штосьці дзесьці ўзлецела. Гэтак жа сама, як і пра перасуванне нейкіх там сілаў і гэтак далей, бо спутнікі і гэтыя касмічныя фотаздымкі дазваляюць, ну, калі надвор'е дазваляе, надвор'е звычайна дазваляе як мінімум там некалькі разоў на тыдзень рабіць гэтыя самыя фотаздымкі, калі няма там хмараў. Ну і не складана зразумець, дзе там што адбываецца. Таму што якасць гэтых фотаздымкаў дуже добрая. Таму казаць, што там беларускі гаюн гэта рабіў нейкую там звыш важную функцыю выконваў і там неяк звыш дапамагаў Украіне у нейкай там яе барацьбе і гэтак далей, папераджаў пра небяспеку і гэтак далей. Да я ўпэўнены, што любы вось гэты ППОшнік ці там якаясь служба радыёлакацыйнай выведкі знала пра там гэтыя ўзлёты ці перасуванні нейкай тэхнікі раней, чым які-небудзь беларус пісаў там у чат-бот беларускага района гэтага самага і матолька вырашаў гэта там у сябе запосціць. Таму все гэта такая фікцыя, як, ну, такая ж самая фікцыя, як і кабінет Ціхановскай. Просто бессэнсоўная гэтая самая. А зараз яшчэ гэта ўсё ўзламалі і атрымалі доступ да асабістых даных людзей, якія всю гэтую інфармацыю надавалі. І таму яны зараз яшчэ ў небяспецы. І акрамя гэтых асабістых даных, яно яшчэ гэтыя атрымалі унікальныя ID, які атрымлівае аккаунт, калі яго ствараюць. Тобто нават якщо ты там зменіш нумар і там нікнейм і гэтак далей, все адно цябе вылічаць
просто вось па вось гэтым, скажем так, ID твайго персанальнага аккаунта ў тэлеграме, які ты атрымаў, калі там ствараў яго. Ось таму колькі там людзей зараз у небяспецы ў Беларусі невядома. І адразу ж іншы такі ж самы гэты маргінальны зборшчык і притула на мінімалках, ось, стрыжак пачаў клепаць пасты пра тое, што мы там гатовыя дапамагчы там вывесці людзей з Беларусі. Ось, тобто одну лавочку, скажем так, по заробку і па грантажэрству прыкрылі, адразу адкрылася магчымасць іншых грантажэрскіх лавачак. Таму такое. Ось, в прынцыпе, маё ўласнае меркаванне, што калі чалавек тупы, ён мае страждаць. І калі ён настолькі тупы, што знаходзячыся ў Беларусі, ён надае свае ўласныя дадзеныя гэтым чат-ботам сялякім там матолькам, хуёлькам і гэтак далей. І праз гэта ён адчувае сябе часцінай гэтага грандыознага плану беларускі гаюн. І адчувае свой неверагодны уклад у перамогу Расіі, у перамогу Украіны над Расіяй. Вітаю таксама Хрысціну Петрик. Ось, і такая людина, такі чалавек, ён просто долбоёб. Калі ён долбоёб, ён мае страждаць. Просто таму, што на памылках іншых ён вучыцца не ўмее і не хоча і не любіць. Ось, таму будзе вучыцца на сваіх уласных. Ось, уласна, таму ніякага жалю, напрыклад, для людзей, якія ось там праз гэта пастраждаюць, мяне няма. Таму што, калі ты за 5 гадоў не зразумеў, што гэтага рабіць не трэба, выбачай, тады сядзі і папаўняй казну, шый там гэтыя самыя берцы з свінячай шкіры расійскім гэтым самым, расійскім загарбнікам. Таму, якщо ти не разумееш, каму трэба надаваць свае дадзеныя, каму не трэба. І гэтак далей. Гэта прыкладна як тое ж самае, як калі там Ціхановская усхваляла нейкіх там рэйкавых партызанаў, якія нібыта там зупынілі наступ на Кіевскую область у свой час. А якім чынам зупынілі, спалілі там нейкую шафу, якая там штосьці рэгулявала. І што змянілася з гэтага? А змянілася цэлая ніхуя. Ось, таму што цягнікі як і ехалі, так і ехалі. Адзінае, што там нейкая электрыка не спрацоўвала, мабыць. А па факту нічога не змянілася. І на маё запытанне у нікуды, в прынцыпе. А колькі ж гэтыя самыя неверагодныя рэйкавыя партызаны Беларусі пусцілі пад адкос расійскіх цягнікоў з тэхнікаю, пра што і, уласна, па словах Ціхановскай і малі спыніць наступ на Кіеў расійскіх войскаў, а колькасць гэтых самых цягнікоў імкнецца зноўку ж да нуля. Таму што цэлых 0,1 цягнікоў беларускія рэйкавыя партызаны пусцілі пад адкос у лютым і гэтым сакавіку 22-го году. Таму все гэта такія фікцыі, що просто, ведаеце, калі ось нават кожны стрім пра гэта казаць, що там Ціхановская, там бла-бла-бла, там сам пачынаеш сябе адчуваць такім долбоёбам, які просто ось пастаянна адно і тое ж кажа, ось там просто пад рознымі кутамі на гэта глядзіць, що нават самому ўжо непрыемна гэта ўсё чуць і пра гэта ўсё распавядаць. Таму што, і рэальна выглядаеш як нейкі такі прапагандыст, як папуга, якая ось там завучыла щось там. Ціхановская мразь, Ціхановская мразь. І ось сядзіць там у сваім крэсле і там раз на тыдзень выходзіць у эфір і кажа, що Ціхановская мразь разам са сваім рускамірным мужам, якога
лічыць палітычным зняволеным. Ось, як і багата іншых даўбаёбаў, якія да палітыкі нічога не маюць, ніякага адношення, але палітычнымі зняволенымі рахуюцца. Ось, і пра іх там узгадваюць, што іх там дзень народзінаў там у Эдуарда Бабарыкі. Ось. Добре, давайте каментары почитаем. От чого я не бачу, не знаю, може вони є це якісь серйозні, це якихось серйозних опозиційних лідерів Білорусі. Ну, Білорусі і немає ніяких опозиційних лідерів, тому що їм немає адкуль взяться, тому що сама система не прадугледжвае нейкай кантраверсійнасці думак нават усярэдзіне краіны. Таму там ім узяцца і няма адкуль. А нават калі штосьці там і бярэцца, то бярэцца яно таксама, ну, бярэцца і з'яўляецца, уласна. Не проста так. Як не проста так з'явіўся гэты Віктор Бабарыка, кіраўнік Газпром банку, ну, з дадатачкам бел на пачатку, калі гэта штосьці змяняе. Ось, нібыта апозіцыя. Той же Ціхановскі, які ў Крым праз Керченскі мост заязджаў і распавядаў усім, што русский мир гораздо шире территории Российской Федерации. Таксама ж апозіцыя. Але адкуль яна ўзялася? Што вось не было, і тут раптам там за паўгады да выбараў оп, все, Ціхановскі з'явіўся. Тут не было гэты Бабарыка, там сваіх 15 гадоў кіраваў гэтым Белгазпромбанкам. 15 гадоў. Гэта палова тэрміну Лукашэнкі. І тут раз, все, апозіцыя з'явілася. Ну, тут нават не трэба да гэтай гадалкі ці да цыганкі на вакзал ехаць, каб дазнацца, што все гэта з'явілася не проста так. Таму лідеры з'явяцца падчас рэвалюцыйных дзей. Хочется прынаймні ў гэта верыць. Та норма мы привыкли, що Света ваша фюререса. Не моя, это Єна по фюрересах. Я трошки... У мене трошки інші сексуальні схильності. Я не по гэтых іграх. Один був пазняк, доки його не попаяло. Ну, згоден. Тут згоден, тому що сам я певний час так само його підтримував. Але ось після там нейкіх асабістых контактаў з ім у 23-м, здаецца, ці 22-м яшчэ годзе. 22-м, здаецца. Ці 23-м, можа. 23-м, напэўна, ўсё. Ось, неяк там всё зусім там всё сумна стало, што прям там просто нейкі як Байден став такі ёсць. І не зразумееш, ці ён просто тупікуе праз свой век. Або гэта ўжо там нейкія гэтыя самыя маразматычныя штукі пачаліся. Ну, ось як пан Іксі піше, що мені він подобався, але потім щось пішло не так. Звичайно, ось так і відбулося. Ой, вибачте. Ось, в принципі, гэта ўсё, пра што я хацеў сказаць. Таму, калі у вас ёсць нейкія пытаннічкі, напрыклад, ці нейкія тэмы, якія вы, мабыць, хацелі б укінуць і зараз ось абмеркаваць, ось, таму закидывайте, зараз ёсць пакуль час. А я пакуль што таксама нагадаю вам, што вы можете паставіць падабайку, што вельмі добра будзе, і напісаць каментар, калі гэта відэа выйдзе ўжо як відэа, а не як трансляцыя. Калі вы глядзіце у запісе, у вас увогуле цудоўная магчымасць, вы можете адразу паставіць каментар, і ён ужо будзе адразу як каментар. Ось для чаго гэта патрэбна? А патрэбна гэта дзеля алгарытму Ютубу, якія вось праз гэтыя вось падабайкі і каментары робяць высновкі пра тое, што вось гэтае відэо сапраўды цікавае, яно мае быць пашырана і прапануюць яго паглядзець большай колькасці людзей.
Ось, ну і простое, што больш людзей будзе глядзець, больш людзей будзе звяртаць увагу. Ось, і такім чынам не расейскамоўны, прашу заўважыць, не расейскамоўны YouTube будзе пашырацца. Ось, і гэтак далей. І гэта будзе добра. Ось, калі у вас ёсць нейкія асабістыя пытанні, напрыклад, пра якія вы там не хочаце пісаць у адкрытых вытоках, пішыце вось сюды у гэты тэлеграм. А калі вы які-небудзь Дональд Трамп ці Ілон Маск, то можете вось на гэты QR-код, ось ён, QR-код, падзякаваць грашаняткамі, калі у вас ёсць зайвыя грошы. Калі няма зайвых грошай, то пакіньце сабе. Мне вашыя грошы не патрэбныя, я як-небудзь пражыву. Але калі ёсць там нейкае такое неверагоднае жаданне дапамагчы, я заўсёды вельмі шчыра рады і пастаянна дзякую за гэта ўсё. Ось, таксама, калі не працуе раптам QR-код, можете унізе ёсць гэты сам пасыланне на Манабанк. А калі вы дзесьці за мяжой, там ёсць пасыланне на электронную пошту, да якой прывязаны гаманец PayPal. Таму, в прынцыпе, поплыў под конец эфиру. Что вы думаете про притул? Ну, я не фанат притула. Бо людина, чалавек выкарыстоўвае, скажем так, сваю благадзейную дзейнасць у сваіх інтарэсах для того, каб уласна прасоўваць самога сябе. І такія мне не вельмі падабаюцца людзі. Таму як бы не маю нічога супраць, там, не засуджую. Як бы кожен і займаецца тым, чым хоча займацца, і ў такі спосаб, у які ён хоча займацца, якщо ён там не парушае нейкіх законаў, напрыклад, то мне да яго пытанняў не мае. Ви відчуваєте зміну вектору в нашій зовнішній політиці щодо перемовин з Руснею? То жодних перемовин, то опа, можна і поговорити. Ну, насамрэч, я не ўспрымаю сур'ёзна усе гэтыя размовы пра перамовы. І пра тое, што там Зеленскі казаў жодных перамовин, я ўпэўнены, гэта так і засталося. Таму што, скажем так, зараз патрэбна не тое, што там неяк прагнуцца, а нейкую гібкасць все ж таки праявіць у плане того, што як бы, калі вы хочаце ісці на контакт, мы не супраць з вами кантактаваць. Але гэта не азначае, што мы будзем пагоджвацца на вашыя умовы. Тобто гэта тое ж самае, што як бы, калі Зеленскі захоча там, пагодзіцца нават на нейкія перамовы, пры там, напрыклад, пры ўдзеле Злучаных Штатаў, напрыклад, у гэтых перамовах, то не факт, што гэта будзе азначаць, што все там Донбас туды аддаем, все аддаем, все акупаваныя тэрыторыі аддаем і гэтак далей. Ну, гэта ўвогуле не будзе гэта азначаць. Ось. Зеленскі неаднаразова казаў, што гэтыя перамовы будуць адбывацца на умовах выгадных для Украіны. І зразумела, што зараз багата кажуць пра тое, што там можа быць проста там нейкая замарозка канфлікту, нібыта там проста там прыпыненне нейкае вагню, але гэта все адно гэта несер'ёзна. Таму што все адно гэта калі-небудзь гэта патрэбна будзе вырашаць. Бо можна там, напрыклад, прыпыніць агонь зараз і праз там паўгады, накапіўшы пэўныя сілы, пэўную там зброю, ракеты і гэтак далей, неяк пачаць ужо наступальныя дзеі па там, напрыклад, павяртанню тэрыторый канстытуцыйна-украінскіх. І похер, што там нейкія гэтыя псеўдарэферэндумы праводзілі расейцы на украінскіх тэрыторыях, яны ўсё адно засталіся украінскімі. Ось, таму вось гэтае такое
мірнае вось гэта все на мой погляд гэта все умоўна. Гэта жаданне вось гэтых перамоваў, нібыта мы там не супраць перамоваў, нібыта там Зеленскага прагнулі і так далей. Ну, я ў гэта шчыра не веру. І ўпэўнены, што гэта і не ёсць такім самым чынам. Таму ось так. І калі будуць там нейкія перамовы, я ўпэўнены, што там не будзе, яны не скончацца чымсьці, што будзе не на карысць Украіны. Што думаеце пра Залужную? Ну, калі браць, скажем так, ягоныя тое, што яму прынамсі прагназуюць там нейкую палітычную кар'еру, нібыта, хаця ну не бачу пакуль што там ніякіх рухаў у гэтым напрамку. Ось, я не сприймаю Залужного як прэзідэнта, напрыклад. І не лічу, што Залужны гэта тая асоба, якая патрэбна будзе ў краіне у гэты перыяд. Калі ось раптам там, умоўна кажучы, там нейкая замарозка канфлікта, ось, і будзе магчымасць правядзення выбараў і гэтак далей, я не лічу, што Залужны гэта тая асоба, якая штосьці зможа змяніць ці вырашыць. Хаця, ну, як бы там рэйтынгі ў яго могуць быць будь-якія там добрыя, але выключна з людской кропкі гледжання я не лічу яго той асобай, якая патрэбна зараз у краіне. Як я не лічу такой асобай, напрыклад, таго ж самага Парашэнку, Гончаренко там, ці каго-небудзь іншага, там, Яценюка, хто там яшчэ можа вылезці. Больш, скажем так, я быў бы схільны бачыць, напрыклад, на гэтай пасадзе і як кандыдата прэзідэнты гэта, напрыклад, пана Белецкага. Таму што, па-першае, Белецкі зарэкамендаваў сябе як якасны менеджер. Таму што, як ні круці, але кіраўнік нават той жа брыгады ці полку, стваральнік полку Азову, ці той жа стваральнік 3-й штурмовай брыгады, ось гэта больш пра менеджмент. Гэта не пра нейкую там Жанну Дарк, якая там нейкі там сцяг падняла, і все за ім пайшлі, таму што пабачылі гэты сцяг. Гэта менеджмент, гэта стварэнне пэўных структураў і пэўных структураў па пэўных шаблонах. Ось. І як паказвае практыка, і эфектыўнасць у першую чаргу гэтых самых падроздзелаў, якія стварыў пан Белецкі, яны проста лепшыя. Ось. Ну, ці адныя з лепшых. Ось, бо і Азоў, і 3-я штурмова зарэкамендавалі сябе як проста найякаснейшая і найпадрыхтаванейшая сіла. І таму гэта, на мой погляд, калі браць усе кіраўніка там на ўзроўні палка ці брыгады, гэта пра менеджмент. І у краіне больш патрэбны саме менеджер зараз. Менеджер ось такога плану, фармату. Ось як, напрыклад, пан Белецкі. І да таго ж я ўпэўнены у аточанні пана Белецкага. Таму што калі да аточання таго ж самага Залужнага у мяне ёсць пытанні, ось, ну, гэта тычыцца таго, што там, з кім Залужны сустракаецца, напрыклад, якія пасты Арестовіча, напрыклад, ён лайкае там у сваіх сацыяльных сетках. Ну, і яшчэ да гэтага там таксама былі моманты, калі незразумела, чаму ён тыя ці іншыя заявы рабіў. Ось. Ну, і вядома, што там не па ўласных думках ён гэта ўсё рабіў. Таму, як бы, не разглядаю Залужны. Больш я бы хацеў бы пабачыць на гэтай пасадзе уласна прэзідэнта,
у падальшаму і вярхоўнага галоўнакамандавача збройных сілаў гэта пана Белецкага. Таму што вось, ну, пераконаны, што вось гэта той самы менеджер, свядомы менеджер, ваенны менеджер, які змог бы зарганізаваць уласна краіну і паставіць яе, як то кажаш, гэта самае, на ваенныя рэйкі. Таму ось так. Так. Што тут яшчэ вы пішаце? Міністр абароны Белецкі так, але прэзідэнт ні. Ну, міністр абароны гэта трошкі іншае. Гэта не пра гэта. З міністэрствам абароны і ў мэра, ну, нормально так. Нормально спраўляецца. Ну, проти Белецкага як прэзідэнта, ну, кожнага свая думка. Я, напрыклад, не проти Белецкага як прэзідэнта. Таму што, скажем так, часы, калі прэзідэнтам маў быць дыпламат, яны трошкі ўжо пазаду. І Зеленскі гэта ўжо давёў, што, ну, дыпламатыя зараз не мае, ну, ніякай сілы. Бо, ну, ты ні пра што не дамовішся ні з кім, калі ў цябе не мае, калі ты не можаш размаўляць з ім з пазіцыі сілы. Таму дыпламатыя у сучасным свеце гэта ні пра што. Так, ну, бачу, што больш пытанняў няма. В прынцыпе, і цудоўна, гадзінку мы з вами ўжо паразмаўлялі. Таму, нагадваю, лайкі, падабайкі, пальцы ўверх, каму як падабаецца. Праціскаем. Каментары пасля заканчэння трансляцыі пішам. Калі ёсць лішнія грошыкі, сюды вось кідаем. Калі сюды не працуе, унізе ёсць пасыланне. Калі вы за мяжой, то ёсць PayPal. Там таксама ўнізе ўсё ёсць. Калі шосьці не атрымліваецца, можете напісаць сюды, і будзе вам шчасце. Так, що по Карчинському? Так, вибачте, мені тут повідомлення які. Що по Карчинському подобається, яким би міг бути в майбутньому уряді? Ну, не знаю, партію свою Карчинський точно міг би зорганізувати. Ось, і, мабуть, навіть мав би поспіх. Ось, але я не прихильник ось гэтых рэлігійных всялякіх штук у палітыцы. Мабыць, яно і добра для кагосьці, але не для мяне. Ось. Дзякую за тое, што глядзелі. Нагадваю, падабайкі, каментары, калі ёсць лішнія грошыкі. Ось. І чакаю праз тыдзень. Праз тыдзень у гэты ж самы час, о 8 гадзіне, на гэтым канале. Ну і слава Украіне, і жыве Беларусь!